Ну что, 6 человек. О, подвисаю. Ну, уже с подвисанием я ничего не могу зрабіць. Галоўнае, что нас уже 8 человек. Я скинул спасылочку ў Telegram. Ну, я фиг ведаю, что это такое. Я сижу у 50 сантиметрах от модема. Уже ближе нема куды. О, Вожик. З Вожиком сёння бачыліся. Так, вот 10 человек есть. Працягваем. Я ведаеце, што папярэдні стрым я спампую, абрэжу і залью усё на нову. Ладно, давайте поехали далей, бо ўжо доўга вельмі стрымем, уже, блин, амаль гадзіну. Нагадайце, на чым я спыніўся, на чье пытанне адказваў, каго каментаваў. Так, нехта папярэдні зараз з'явіцца. Ён на пэўны час знікае там з Ютуба, зараз ён мусіць з'явіцца назад, бо я нажаў там гатова, ён мусіць захавацца. Так, ну что, поехали. Про выборы я, здаецца, ўсё сказаў. Так, это другі пункт. Трэці пункт наконт адносінаў з захадам. Я асабіста чакаю, што з захадам у нас працягнецца пацяпленне, таму што вось хутка прыязджае этот... Ой, вылецела з галавы. Карацей, вы зразумелі, які мусіў прыехаць, але потым з-за падзеяў у Іраку... Майк Помпео, вось, Майк Помпео, дзяржсекретар, мусіў прыехаць, і візіт такого высокага рангу, гэта кажа аб тым, што ну, ні аб якой ізаляцыі казаць не прыходзіцца на сённяшні дзень, і гэта ўжо казалі не раз, я не буду паўтарацца, Еўропе зараз карысна мець Лукашэнку як альтэрнатыву Пуціну, і яны будуць за яго трымацца, таму калі вы там разлічваеце, што будуць нешта вельмі Еўропа парыцца за нашых палітвязняў, не будзе. Толькі калі рэальна ўжо пачнуць страляць на вуліцах, тады могуць апять пачацца санкцыі, ізаляцыя, моцны ціск, спансіраванне апазіцыі і так далей. Да гэтага моманту, ну вось як было ў 17 годзе, калі ласка, жорстка ўсіх разагналі, адлупцавалі, ну да, рэзалюцыя, ну да, супраць, ну там пару галасоў за санкцыі раздаліся. Ну ўсё, на гэтым ўсё скончылася. Вынікі выбараў, аднак, не прызнаюць у 2020 годзе, я так лічу, бо гэта было бы для Еўропы згубай твару, разумееце? Гэта ўжо занадта, як бы, відавочна фальсіфікаваныя выбары, прызнаваць на гэта яны не пойдуць, я думаю. Зноўку вернемся да апазіцыі. Сістэмная апазіцыя ў поўным складзе пойдзе на выбары. Вось ужо Рамашэўскі, па-моему, калі не памыляюсь, заявіў пра тое, што ён хоча на выбары пайсці, і ён на іх пойдзе. Я чакаю колькасць кандыдатаў блізкую да 2020 года, да 10-го. І для Лукашенка гэта вельмі карысна, каб іх было шмат кандыдатаў, таму што гэта выдатны маркер дэмакратызацыі. Ну, можна будзе захаду працягваць паказаць, у нас аўтарытарызм, да якой, аб чым вы кажаце, зглядзіце, колькі кандыдатаў на выбары. Я не буду трэгаць усіх, каб это яшчэ больш было падобна на цырк. Уладзе карысна размываць гэтыя амбіцыі, карысна размываць, каб апазіцыя дзяліла шкуру незабітага мядзведзя, да, то бок змагалася за ўладу, а насамрэч не за ўладу, а за рэсурсы, як бы за гэтыя гранты. А наконт грантаў тут важны момант, што якраз такі, хаця ў цэлым захад ужо не спансіруе апазіцыю беларускую на пастаяннай аснове, да, ці спансіруе, але проста ў мікраскапічных маштабах у параўнанні з тым, што было раней. Аднак ён дасць грошы пад выбары. І гэта было заўважна нават па парламенцкіх выбарах, што асобным апазіцыйным групам, не буду указваць пальцамі, далі грошы пад гэтыя выбары. Яны высунуць, чаму все нашы ОЛО там змагары з рэжымам тыпу там Хартія, Еўрапейская Беларусь, там астатнія, яны ўсе, якія все папярэднія гады казалі за байкот, усе яны разам пайшлі на выбары. Ну, таму што з'явіўся матэрыяльны рэсурс. Ну, вось. І тое ж самае будзе пад прэзідэнцкія выбары. Гэта добрая магчымасць для апазіцыі зрубіць бабла. Я маю ў виду старую сістэмную апазіцыю, да. І яны, конечно, усе на іх на гэтыя выбары ламануцца. Што вельмі добра для рэжыму. Карацей, пад выбары, вось менавіта на прэзідэнцкіх выбарах я не чакаў бы такой вось гадзіны X,
змены рэжыму ці чагосьці такога лёсавызначальна. Да, будуць пратэсты, да, будуць рэпрэсіі, да, магчыма, з'явяцца новыя палітвязні. Але нічога лёсавызначальнага я на гэты дзень, на гэтыя дні не чакаю. Мы нават можаце паглядзець, што ўсе самыя знакавыя пратэсты, самыя знакавыя перамогі беларускага грамадзянскай супольнасці у апошні, напэўна, год 15, яны ўсе адбыліся па і абарона курапатаў. Ну, да, там перамога таксама была дасягнутая, калі памятаеце, у 17 годзе. Гэта і дармаедскія пратэсты. Усе яны да выбараў ніякае дачынення не маюць. Таму хопіць да выбараў прывязваць усё наша там, ну, жыццё. Да, это важная падзея, тым больш у Беларусі. Аднак трэба разумець, што цалкам магчыма, што скіданне Лукашэнкі адбудзецца, калі яно адбудзецца ў выніку пратэстаў, не падчас выбараў, а падчас чагосьці іншага. Вось, гэта трэцяе пытанне. Засталося яшчэ 5 момантаў, якія я хацеў паразмаўляць. Зараз паглядзім чацік. Пра айцішнікаў. Я спадзяюся, ўсе чулі, ну, як бы той, хто напісаў, ён чуў, што я казаў пра айцішнікаў, што гэта такія ж самыя пралетарыі. Проста іхняя праца так сталася, што ў капіталістычным рынку на сёння яна аплачваецца лепей, чым праца іншых пралетарыяў. Ось гэтую мою тираду гневную. Было чутно, ці ўжо завіс стрым? Падкажыце, калі ласка. Ой, Dark Brew пишет, про айтишников вопрос был в том, что Лука разрешил группе людей не платить налоги и получать большие для Беларуси деньги и фактически выключил их из протестного движа, купил за эту штуку их мнение. У сэнсе они не платят налоги. С кожнага заробку ты платишь налоги, податки у ФСЗН. ПВТ вызволены от податков. Однако все эти ЕПАМы, там, кто там World of Warcraft робит, я уже забыл, як іх зовут. Карацей, ну, але ў Беларусі десяткі айцішных кантор, яны не вызвалены ад падаткаў, іх дояць таксама, як дояць усіх. Інакш, якая цікаўнасць лукашэнца іх трымаць? Яны са сваіх вялікіх заробкаў плацяць вялікія падаткі, так што не трэба казаць, што они не плацяць падаткі. А хто шляхам свайго фрылансу можа умее пазбегаць аплаты падаткаў, дык малайчына, я гэта толькі вітаю, нефіг плаціць гэтай дзяржаве. Это твои заробленыя грошы пролетарскай працай, ты маеш на іх поўнае права. Так, я буду казаць, трэба гаварыць, а не то подумайте, что стрым завис. Главное не слить протест, как это было бы, это было 25 марта 2017. Как думаешь, сколько на президентских выборах наберет главный оппозиционер Гайдукевич из ЛБПБ? А не факт, что он пойдет, он может сына своего отправить. Да не ведаю в межах 5%, а якое это мае значэнне? Ну, колькі Ярмошына скажа, як у Лукашэнкі левы мізінец на ноге зачэшацца, столько і набярэ процентаў. Гэта ўвогуле ні на што не ўплывае. Будзе там 5%, ці нават 15%, гэта ні на што не ўплывае. Ну вось, калі ласка, Дорога правильно написал. Налоговые выплаты сотрудника компании-резидента парка высоких технологий в 4,74 раза выше налоговых выплат среднего работника по стране. Так, вы мне не написали. Я на папярэднім яшчэ стрыме вы атрымалі тое, што я пісаў, казаў, ці не? Про айцішнікаў, про іхнюю ролю у рынку. Ці гэта не было ўжо чуваць? Напішыце, калі ласка. Зараз я сам адкрыю стары стрым і пагляджу па-хуткаму, каб не паўтарацца. Бо гэта важны момант насамрэч. Вот эта працоўная салідарнасць, гэта тое, што абрушыла ўжо не адзін рэжым. І калі вы хочаце, каб яно обрушило так само и белорусские, которые не платят налоги и имеют зарплаты на несколько, потому что над тобой стоит нехто з будинка ці з налогу. Дай здрасці быць не патрэбна. Патрэбная працоўная. Да, гэта якраз таки, все, я зараз бачу, гэта якраз таки потрапіла. Так.
папярэдні стрым падгрузіўся, я потым іх, напэўна, спампую адзін і другі і разам склепаю у адзін стрым і потым перазалью. Так, поехали далей. По тэме. Ёсць у мяне такая чуйка на ўзроўні інтуіцыі, што ў 2020 верагодныя раптоўныя праблемы са здароўем у Лукашэнкі. І я зараз не пра некае атручванне Пуціным, а пра тое, што ён уже стары. Сапраўды ён стары, і на гэта ёсць даволі высокая верагоднасць. І ўжо ўсё часцей прыходзяць інсайты аб том, што то у него інсульт, то ён лячыўся ад наступстваў чагосьці там у саудаўскай клініцы. Плюс ён, калі вы уважліва глядзіце, там відэаздымкі, бачна, што ён стаў тлусты. Рэальна тлустая рожа, тлусты азадак, тлусты сам. І ўсе гэтыя расказы пра тое, як ён там 100-500 кіламетраў кожны ранак прабягае, ну мы ўсе разумеем, што это фуфел. І мне падаецца, плюс не забывайце яго, хто б што не казаў, яго вельмі стрэсовая праца. Это чалавек, які апошнія дзесяткі год, ён хоць і адтачоны там слугамі, лізаблюдамі, ён жыве ў стане няспыннага стрэса. Вялікая ўлада гэта заўсёды вялікі стрэс. І гэта не спрыяе здароўю, канешне. І прэсінг з часам ўсё болей павялічваецца і павялічваецца. І плюс всякія там сцепаны яшчэ і фільмы здымаюць, якія таксама не спрыяюць ягонаму здароўю, да? А потым Коля паглядзіць і пойдзе свайму бацьке гэта ўсё паказваць. Вось, тут яшчэ і Пуцін, да, цісне, а Лукашенко выдатна разумее, што такое рамс з Пуціным, да, чым гэта чрывата. І вось уявіце, што ты сидзіш проста зранку падымаешся з думкай аб тым, што твоё жыццё вісіць на валаске, што ты вымушаны змагацца за ўладу да апошняга, і вечарам засынаеш з гэтай думкай. Таму я думаю, што здароўе не самае лепшае, і можа здарыцца раптоўнае нешта ў 2020 годзе. Што будзе пасля гэтага, я выдумляць не буду, бо гэта ў чыстым выглядзе гаданне на кафейнай гушчы. Ніхто з нас, блогераў, журналістаў, экстрэмістаў, не ведае сапраўдных раскладаў у гэтай уладнай верхушцы. Якое месца там займае Віця, якое месца займае Дзіма, Зась, Макей, Румас, яшчэ нехта, і як там усё павярнецца, хто з іх агент Расіі насамрэч, хто з іх агент ФСБ, ГРУ, мы гэтага не ведаем, мы толькі можам здагадвацца. Вось, і які бок гэта павернецца, ці адразу Расію вядзе свайго агента, які стане кантраляванай фігурай, ці нехта перахопіць і павядзе нас у напрамак лайтовай дэмакратызацыі праз рэформы, такое таксама магчыма, ці захаваецца статус-кво, то бок мы будзем такім анклавам, які больш падпарадкаваны Расіі, але ўвесь час на гэтых шалях вагаецца. Ніхто не ведае. І я таксама не ведаю, таму казаць не буду, гадаць. Вось, адное, што такая вось у меня задумка стрэліла ў галаву раптам, што можа такое здарыцца, што калі Беларусь пачне жыць, скажем так, па болей рынкавых правілах, па правілах рынкавага капіталізма, лібералізма, больш па еўрапейскай мадэлі, у нас будзе нешта вельмі падобнае на Украіну, і алігархі і усялякая мясцовая эліта, сённяшнія там начальнікі выканкамаў, вы разумееце, што з прыходам рынкавага капіталізма яны ўсе перабуюцца ў бізнэсоўцаў, яны пачнуць перакупляць блогераў. Калі раней скупалі тэлеканалы, то зараз пачнуць скупляць блогераў, бо гэта ўжо гатовая аўдыторыя, якой можна прамываць мазгі. І калі Беларусь уже будзе больш-менш дэмакратычная, там будуць умовы канкурэнтнай палітыцы, мы бачым, як сённяшнія блогеры, якія там маюць па 20-30 тысяч падпісчыкаў, яны будуць агітаваць за пэўных алігархаў, калі яны будуць рухацца ў дэпутаты ці ў кандыдаты ў прэзідэнты і так далей. Такі мой маленькі прагноз на неблізкую будучыню. Вось. Так, яшчэ асталася 4 моманты, якія я хацеў прамовіць, там уже такія болей каротенькія. Паглядзім чатик. Кажуць, цукровы дыябет у Лукі. Я таксама чуў такое. Я бачу яго астралагічную і нумералагічную карту на 2020 год. Гэта сапраўды самы цяжкі год у яго жыцці. Ну, цалкам магчыма. Зась ужо ўсё.
Першым дэкрэтам у гэтым годзе Лука зняў Зася, дарога піша. Ну тое, што зняў, гэта яшчэ мала што значыць. Ведаеце, Шэймана таксама знялі, але я б не сказаў, што ён не мае ніякага ўплыву. Віцю сілавікі не хочуць, гэта даклад яны самі выказваюць. Ну зноў жа сілавікі гэта не ёсць агульнае цела. Гэта ўсё роўна розныя групоўкі. Есть сілавікі КДБ, МУС, не ведаю, ОАЦ, СБП, ёсць ОСАМ і многа іншае. То бок все вельмі складана, на жаль, інфармацыі вельмі мала. Не прадавайся, я не прадамся, абяцаю. Хіба толькі амерыканцам. Яны нармальна плацяць. Мікола, за колькі тебе можна купіць? Банку варенья и корзину печенья. Марат Минский, провластный блогер, хорошо промывает мозги. Марат Минский провладный? Я думал, он ну, таки незалежницкий. Напишите, кто что ведает об этом поболее. Скажи, что думаешь про поводу Марата Мінскага. Я скажу шчыра, я один час хацеў рабіць агляд усіх беларускіх палітычных ютубераў, але потым у кароткі перыяд часу я ўжо зняў вельмі шмат матэрыялу на гэтую тэму, але мне просто не хватила часу, і вось за гэты момант, калі я хацеў рабіць і не дарабіў, і ў гэты момант столькі ўсяго адбылося, нейкія блогеры скурвіліся, я ўжо ні ў якую не хацеў іх піарыць. Потым паз'яўлялася дзясятак іншых блогераў, і я, шчыра кажучы, просто забіў на гэту ідэю і не стаў рабіць агляд. І вось тады я паглядзеў пра Марата Мінскага, паглядзеў ягоныя відосы. Ну, спрабуе чэл рабіць палітычную аналітыку. Я 23 відосы паглядзеў. Рабіць палітычную аналітыку, крытыкуе Лукашенка. Ну, звычайны, апазіцыйны, такі незалежніцкі блогер. Нічога незвычайна не ўбачыў. Але, можа, я слаба азнакоміўся, ну, таму што вось тут людзі пішуць, што нейкі праўладны, фіг яго ведае. Ну, нічога такого не могу сказаць незвычайнага, але зноў жа я яго даўно не глядзеў. О, дзед амерыканец, що ж ты раней маўчаў? Так, ладно. Он кучу своих роликов удалял. Ну, аб чым гэта кажа? Якія ролики ён удалял? Ну, давайте, ладно, не будем про Марата Мінскага, стрым не аб ім увогуле. Не Редикс толькі, а Радикс. Каментарий свои подцёр про кремлёвские. Гэта про Марата Мінскага. Ну так это ж добра, што ён подцёр. Калі б ён пакідаў далей, так гэта было б кепска. Калі ён не хоча, каб про яго думалі, што ён про кремлёвскі. Ну і файна, што у чалавека мяняецца нешта ў галаве. Ладно, погнали далей по теме. Так. Наконт, в прынцыпе, мой прагноз такі, што палітычная мадэль в Беларусі застанецца ранейшай. Рэсурсаў усё меней. А што гэта значыць? Што у агульным працягнецца стаўка на сілавыя метады ўтрымання улады. І дыялог улады і грамадства працягнецца менавіта праз дубінкі, праз сілавыя метады. Чаму? Таму што для ўсіх астатніх метадаў дыялогу патрэбны вялікі рэсурс. Напрыклад, можна класна прамыць мазгі насельніцтва, і оно будет жраць бліны з лапаты і думаць, што мы жывём у самай вялікай дзяржаве. Прыклад, Расія. Аднак у нас гэта немагчыма, таму што не хапае рэсурсаў. Нават сілавікоў утрымліваць уже 10 вось этих рэсурсаў не хапае, на кімсьці прыходзіцца эканоміць. Раскажу вам такі прыклад жыцця. Пайшоў я неяк у одно месца атрымоўваць одну паперку бюрократычную. Я не хочу зараз сказаць дэталі, бо можна будзе тады вылічыць, дзе я быў і з кім я размаўляў. Я гэта не хочу. Не ў одно месца, а ў мусарню. Пайшоў у мусарню атрымаць патрэбную мне паперку. І мне мент кажа: мы вам выдадзім вашу паперку раней, чым гэта патрэбна па тэрмінах. Аднак, калі ласка, дапамажыце нам з машынай. Я такой, в сэнсе. Ну, вось нам трэба там некалькі скрыняў паперак адвезці з пункта А ў пункт Б, там заўтра, напрыклад, а мы вам выдадзім раней, там абяцаем тра-та-та. Я такой, што так, у вас што, машыны няма? Да нет, няма, нам там выдзяляюць раз на некалькі дзён, і бензіна няма, нічога не даюць. Я такой, сабе на вуз крутануў. Разумееце, то бок гэта міліцыя, гэта РУС. І ў іх не хапае тэхнікі і паліва для таго, каб выканаць шараговую бюрократычную працэдуру, перавесці там свае паперкі з пункта А ў пункт Б. Вось. І плюс я, акрамя гэтага, размаўляў вельмі шмат з ментамі.
у 17 годзе, калі ляжаў у бальнічцы 4 дні пад канвоем. І таксама вельмі шмат даведаўся. Насамрэч, ведаеце, колькі заробак у сярэдняга інспектара па Мінску? 700 рублёў. 700 рублёў. Да, для вясковага гэта нармальна, бо ў вёсцы ты столькі не заробіш. Ой, прабачце. У вёсцы ты столькі не заробіш, а ўжо для мінчаніна гэта ну так сабе заробіш, як прямо скажа. Ось, об этом я кажу, што ўсё роўна нават на сілавіках прыходзіцца эканоміць. Аднак усё ж такі ва ўмовах недахопу рэсурсаў застаецца толькі метад сілавы, таму што іншыя метады, прапаганда альбо падачкі, яны патрабуюць рэсурсаў. Рэсурсаў няма. Да, як я ўжо сказаў, пад выбары там нешта напружыцца, нешта дадуць, кінуць гэтую костку, каб менавіта на пратэст людзі не выходзілі. Аднак не болей за тое. Няма чым задабрываць насельніцтва і утрымліваць штат лукаботаў, утрымліваць сваю фабрыку троляў, таксама няма магчымасці. Ось. Таму будзе так больш праз дубінкі, бо гэта больш танна даць дубінкі адным людзям і сказаць, каб яны ішлі біць другіх. Таму што тыя, хто дае тебе дубінку, ён жа дае тебе кватэры, нейкі стабільны заробак, і якога ты без яго не атрымаеш. Да? Таму што ты вернешся ў свой калгас, дзе працы не магу ўвогуле, і тебе застанецца толькі співацца. Такім чынам, ось такі прагноз. Яшчэ 3 пункты. 6 пункт. Я думаю, магчыма, ў 2020 годзе спробы правесці рынкавыя рэформы, але яны будуць палавінчатыя, неполныя, і больш гэта будзе абяцанняў, чым дзеянняў. Бо колькі я вось сачу за палітычным, грамадскім і эканамічным жыццём Беларусі, я бачу, што кожны год у нас інавацыйныя магчымасці для развіцця бізнесу, новы дэкрэт прэзідэнта, які там палягчае ўсё на свеце, зноў знізілі налогі. Там ну просто чуваць, што вось просто усе умовы для бізнесу. І ўвесь час Лука кажа, нам трэба там умовы для бізнесу, і ўжо нібыта колькасць праверак зніжаюць і гэтак далей. Вынік? Ніякага выніку. Як было кепска бізнесменам, як іх стрыглі, як іх саджалі, так іх і саджаюць. Як складаў малы бізнес мізер у Беларусі у рэальных доходах насельніцтва, малы і сярэдні бізнес, так ён і складае. Як была большасць уласнасці ў краіне належала дзяржаве, так яна і належыць па сённяшні дзень. Ну, таму што, я думаю, гэта відавочна, тлумачыць не надо. Не трэба. У каго уласнасць, у таго і улада. То бок Лука разумее, раздай ён зараз свою дзяржаўную уласнасць алігархам, моментальна арганізуюцца альтэрнатыўныя цэнтры сілы, прыцягнення рэсурсаў, прыцягнення грошаў. У канчатковым выпадку яны у канчатковым выніку яны вельмі хутка зрастуцца з мясцовым бізнесам, магчыма, з мясцовым крыміналітэтам, і ў гэтай схеме у нейкі момант Лукашенко просто акажацца лішні. Гэта будзе украінскі варыянт. Алігархі, царкі мясцовыя, Лукашенко гэта выдатна разумее, на што, а на гэтую яго мозгі добра працуюць. Ён гэтага не дапусціць. Раздачы нейкай сур'ёзнай раздачы ўласнасці, па дробязі. Так, да яго могуць падкатваць нейкія там рыначнікі, якія ёсць у нас ва ўрадзе, і казаць, Александр Григорьевич, давайте там, это там чуть-чуть, там отпустим, мы з гэтага атрымаем, мы там более падаткаў зберем. Да, нешта такое палавінчатае ён будзе рабіць, але па-ранейшаму уласнасць асноўная застанецца ў руках дзяржавы ў Беларусі. Такое у 2020 годзе. Паглядзім чатик. Так. Ни на одном митинге он не был, это про Марата Минска. Ну, давайте уже закроем про Марата Минска. Ну, бог с ним. На твой взгляд, будут ли правительственные изменения по отношению к осужденным 328 в 2020 году? Ведаеце, я не упэўнены ў гэтым. Я лічу, што іх можа і не быць, таму што дзяржава ўжо зрабіла саступкі, і Лукашенко можа вырашыць, што ён уже саступіў дастаткова і не саступаць болей. Вось. І аднак гэта будзе залежаць ад таго ціску, які маці 328 будзе працягваць аказваць на ўрад. Конечно, тут патрэбна яшчэ змена заканадаўства. Легалайза дакладна, я думаю, не будзе ў 2020 годзе, я гэтага не чакаю. Аднак я скажу так, што некія правительственныя зменения, калі вы пад імі маеце на увазе яшчэ одну амністыю, яшчэ одна палягчэнне заканадаўства, я лічу хутчэй не, чым так. Коля, скажи, што думаеш по поводу нового міністра МВД? Ну, цікава, ведаеце, такая
было заўважна, што гэта зусім іншы тып асобы, чым чым Шуневіч. Таму што Шуневіч гэта чекіст. І ён, я думаю, ён ідэйны ватнік, ідэйны шавініст, ідэйны імперец. Караю ўсё ж такі зусім іншы. Я скажу, ён мне больш нагадвае такі тыпаж салдафона, ведаеце. Ён бачна, што магчыма імкнецца троху лібералізаваць сістэму МУС, адмяніць палачную сістэму. Я не ведаю дакладна па сваёй ініцыятыве гэта робіць ці па ініцыятыве Лукашенка, не буду гадаць. Цікавы были мне слухаць ягоныя разважанні. Ён сказал, что да, мы там многочисленные случаи у нас злоупотребления сотрудников милиции, много жалоб, и даже в оппозиционных СМИ очень много таких поступает информации. То бок такая дзіўная рэч для беларускага чыноўніка. Ён загадал оппозицыйныя СМИ у нейтральным и нават, можно сказать, у позитивным контексте. Такого, как вы разумели, ніколі раней не было. То бок, калі згадываются оппозицыйныя СМИ, то у негатыўным толькі кантэксце. А он так, видите, хлопец. Ну и плюс цікавы момант, што за гарадавога гэтага нікога не садзілі апошнія дні, месяцы нават. Магчыма, конечно, ніхто там больш перформансаў не рабіў, але факт застаецца фактам. Карацей, да, он спрабуе себе прадставіць як нейкі ліберал, спрабуе паказаць, што ось зараз усё у нас будзе трохі па-новаму. Я думаю, такі ж самы прагноз. Касметычныя змены будуць. Магчыма, меней будуць забіраць пінтосу. Магчыма, меней там гвалту такого будзе у аддзяленнях і гэтак далей. Магчыма, да, гэта будзе, магчыма, будзе удзелено больш увагі шараговаму супрацоўніку міліцыі, участковаму, інспектару, патрульнаму, а не як пры Шуневічы, калі самыя шараговыя менты пад вельмі моцны прэс-сістэмы патраплялі. Аднак, зноў жа, укарані сістэму гэта не зробіць, бо не зменіць, бо трэба разумець, што сістэма МУС гэта слепак і інструмент адначасова ўсёй нашай аўтарытарнай сістэмы. Калі заўтра сістэма МУС стане ліберальнай, такой, хаця бы такой, як у любой заходняй краіне, праз тыдзень рэжыма Лукашэнкі не будзе. Яго проста зметуць. Таму што для ўтрымання аўтарытарнага рэжыму з адсутнасцю ратацыі ўлады, з высокай канцэнтрацыяй рэсурсаў у руках немногіх, патрэбны толькі такі апарат, які ёсць сёння, жорсткі, перш за ўсё з карнымі функцыямі, які не дбае пра асобу, які дбае толькі аб інтарэсах эліт, замаскіраваных пад інтарэсы закона. Вось, таму сістэмных зменаў ад Караева не чакайце. Сілавікі і дзяржорганы канкуруюць за бюджэтныя сродкі нават паміж рэгіёнамі. Цалкам магчыма, паверу. Так, пагналі далей. Ну, вось два моманта яшчэ хачу сказаць, і будзем ужо закругляцца, бо ўжо стрымім амаль 1,5 гадзіны. Значыцца, наконт інтэграцыі. Думаю, усіх цікавіць момант інтэграцыі. Тут мой прагноз такі. Інтэграцыйны ціск, понятно, што гэты ціск будзе захоўвацца, а Лукашенко будзе працягваць імкнуцца лавіраваць. Гэты ціск вельмі важны момант, пра які чамусь многія нашы аналітыкі забываюцца. Магутнасць ціску інтэграцыйнага з боку Расіі залежала заўсёды і будзе залежаць ад унутрыпалітычнай сітуацыі ў Расіі. Секунду. Ужо цяжкавата казаць. Гэта значыць, што як будуць ісці справы ў Расіі, пратэсты, узнікнення альтэрнатыўных эліт, нацыянальныя канфлікты, сацыяльныя канфлікты, падзенне ўзроўню жыцця насельніцтва, падзенне рублю, усё гэта будзе знаходзіцца, колькасць усіх гэтых негатыўных фактараў будзе знаходзіцца ў абратнай карэляцыі, у зваротнай карэляцыі з ціскам Расіі на Беларусі. Тут все проста. Чым больш увагі адцягваюць іх внутренныя праблемы, тым меней увагі на нас. Таму што Пуціну важней захаваць уладу ў Расіі, чым захапаць Беларусь. Гэта ж відавочна. Беларусь — гэта лас і кавалак, які, канешне, было б не кепска там сабе кусь сделаць, гэта кавалачка, да? Аднак важней ўсё ж такі захаваць Расію, бо Расія відавочна куды больш у Расіі відавочна куды больш чаго ёсць заграбастаць, чым у Беларусі. Ну, так. І таму, чым болей всякай фігні і пратэсту будзе адбывацца ў Расіі,
тым меней будзе ціск на нас. І наадварот, калі там все будзе роўна, не будзе ні пратэстаў, ні міжнацыянальных канфліктаў, калі ўсё роўна будзе ісці ў Сірыі, у Крыме, на Донбасе, Беларусь под вялікай рызыкай небяспекай. І правду казалі тыя добраахвотнікі, якія ехалі з Беларусі ва Ўкраіну і казалі, што там ва Ўкраіне зараз вырашаецца лёс Беларусі, бо калі Путін захавае Украіну, Беларусь наступная. Мы бачым, што Беларусь дала, Украіна дала адпор, адпаведна, яны ўжо задумваюцца, уже, разумееце, Сірыя, Донбас, Лівія, і яшчэ па дробязі дзесятак афрыканскіх краін, і яшчэ і ўціснуцца ў Беларусь, калі гэта казаць пра вайсковы сцэнарый, ну, можа не хапіць сілёнак у Расіі. Нават Пуцін з яго іррацыянальнай імперскасцю, ён гэта выдатна разумее. Вось. Таму на лёс інтэграцыйнага ціску на Лукашэнку вырашаецца у вялікай ступені залежыць ад таго, як себе будзе паводзіць расійская апазіцыя і расійскія народныя масы і сацыяльныя рухі. Вось, ну і яшчэ ў гэтым годзе я чакаю, насамрэч, ну, не то, што я чакаю, я лічу даволі верагодным з'яўлення новых фактаў пра зніклых. Бо калі выказаўся Гараўскі, гэта кажа аб тым, што калі вы чыталі, ён казаў, што многія з гэтых людзей дагэтуль на дзяржаўных пасадах, хтосьці пашоў бізнес, хтосьці яшчэ куды, і гэта можа быць пачаткам таго, што іншыя удзельнікі гэтых падзей пачнуць казаць. Я ўжо расказваў на адным са сваіх стрімаў, меня такое меркаванне, што Гараўскі адчуў, што яго хочуць это самае, да, бритвай по горлу і в колодец, і таму збег за мяжу і пачаў казаць. Ось, у бяспечнае месца. Тое, што ён патрапіў у аварыю, якраз кажа на карысць гэтай версіі. І мне падаецца, што калі гэта действительно так, калі хочуць ліквідаваць Гараўскага, значыцца, магчыма, Лукашенко рыхтуецца да ліквідацыі ўсіх, хто можа начаць размаўляць на гэтую тэму. Ці ўжо кагосьці ліквідавалі, мы гэтага не ведаем. Ну, там замаскіраваны пад нешчасны выпадак. Вось. І я лічу, што гэтая эпапея можа працягнуцца ў 2020 годзе. Гэта могуць быць як новыя прамовы Гараўскага, так і новыя удзельнікі гэтых падзей пачнуць прамаўляць. Вось неяк так. Ну, зараз яшчэ пачытаю чацік і раскажу коротка, што, на мой погляд, нам трэба рабіць у сувязі з усім вышэйсказаным. І падсумую нашу размову. Пра анімэ пагутарым ужо не сёння, я ўжо троху нагутарыўся. Про национальные конфликты в РФ можно не рассчитывать, так как республики там русифицировали. Ну и что? Татарстан русификованы? Нет. Кавказ русификованы? Нет. Ну нават те, кто там размаўляюць по-руску, яны себе, разумеется, асобнай нацыяй, яны себе не лічаць рускімі, поверьте мне. Таму можна, і калі вы пачытаеце расійскія навіны, міжнацыянальныя канфлікты там адбываюцца ўвесь час. Акрамя таго, Расія тыповая імперыя, Расійская Федэрацыя. А нацыянальнае пытанне гэта слабае месца любой імперыі. Расія тут не выключэнне. І калі ў Расіі пачнецца жара, распад, рэвалюцыя, калапс, нацыянальнае пытанне зіграе там вельмі важную ролю, калі не ключавую. Знать, что делать на протестах и не допустить слива, как это было в 2017. У 2017 я вам вот что скажу. Что значит злив? В 2017 все было простей. Насамрэч не знайшлося критичной массы людей, якія могли бы подштурхнуть режим до падения. На 25 сакавіка вышло 2000 человек, якія не здолели нават зашыхтавацца и дать отпор АМАПу. Вот что было в 2017 году. В 2017 году самые буйные митинги собирали 3000 человек. Сябры, это не тая колькость, якая патрэбная, якой дастаткова для скідання рэжыму. Таму не трэба казаць пра зліў пратэсту. У 2017 не здолела адбыцца, сфарміравацца рэвалюцыйная сітуацыя. І ніхто тут вінаваты, ні Статкевіч, ні апазіцыя, ні яшчэ нехта. Ну, ось. Людям далі, скажем так, падачку,
адмянілі гэты закон, і людзі селі обратно, выйшлі 25 сакавіка 1500-2000 тых, хто хацеў палітызацыі пратэсту, хацеў як бы весці гэты пратэст далей, не гледзячы на тое, што закон адмянілі. Гэтых людзей відавочна недастаткова, прычым тут зліў тут не пры чым. Вось. І зараз аб тым, што нам рабіць у сувязі з тым, што я расказаў, то бок падсумоўваючы, зараз коротка прабягуся, падсумую змест усяго нашага стрыма, нават двух. Так, эканамічнае становішча будзе пагаршацца, варта чакаць лакальных пратэстаў на месцах, аднак яны наўрад ці сальюцца ў адзіны пратэстны рух. Пад выбары будуць пратэсты і рэпрэсіі, па інтэнсіўнасці пратэстаў гэта будзе нешта між 2006 і 2010 годам. Першымі пад рэпрэсіі, прэвентыўныя рэпрэсіі трапяць нефармальныя моладзевыя групоўкі, фанаты-анархісты, блогеры абавязкова і моладзевы блок. У партыйнай апазіцыі ўсё будзе класна, яны ў поўным складзе высунуцца на выбары. Улада задзейнічае свой новы медыйны рэсурс, нашу ніву і праўладных блогераў. Вельмі верагоднае з'яўленне новых палітвязняў. Трэцяе, захадам працягнецца пацяпленне, вынікі выбараў не прызнаюць. Чацвёртае, верагодныя раптоўныя праблемы са здароўем у Лукашэнкі. Пятое, палітычная мадэль застанецца ранейшай, бо на яе змену не хапае рэсурсаў. Мы пабачым, што метады ўтрымання ўлады застануцца пераважна сілавымі, не прапагандысцкімі ці грашовымі, а сілавымі. Шостае, магчымыя спробы ўлады правесці рынкавыя рэформы, але гэтыя спробы будуць палавінчатыя і няпоўныя. Інтэграцыйны ціск Расіі працягнецца. Сёмае, аднак ён будзе моцна залежаць ад унутрыпалітычнай сітуацыі самой Расіі. Тым больш, чым больш у іх будзе праблем, тым менш будуць чапаць нас. Ну і магчыма, мне падаецца верагодным з'яўленне новых фактаў па зніклых палітыках і палітычных забойствах у Беларусі. Магчыма, Гараўскі працягне казаць нешта цікавае, а магчыма, з'явяцца новыя прамоўцы з ліку удзельнікаў гэтых падзеяў. Вось, зараз аб тым, што рабіць. Перш за ўсё, кожны з нас, вось у нас зараз 28 чалавек глядзіць, мусіць усвядоміць тую ступень, наколькі ён далёка гатовы зайсці у сваіх дзеяннях супраць і ў сваім пратэсце. І кожны мусіць зразумець, што калі ты б'еш дзяржаву, яна будзе біць цябе ў адказ. Не варта думаць, што кожны з нас можа пазбегнуць рэпрэсій. І я ўсё ж такі прыхільнік таго, каб кожны з нас рыхтаваў сябе да рэпрэсій. Рыхтаваў, гартаваўся і разумеў, што лепей адсядзець 15 сутак зараз, чым усё астатняе жыццё жыць у несвабодзе. І яшчэ ў ёй будуць жыць твае дзеці. Вось. Я прыхільнік таго, каб кожны з нас, хто вальнадум, хто экстрэміст, хто прыхільнік перамен, ён рыхтаваўся да горшага сцэнарыю для сябе. Прадумываў, як ён будзе паводзіць сябе ў няволі. Прадумываў нейкія шляхі да арганізацыі свайго жыцця ў выніку, калі яно будзе парушана допытамі, ператрусамі, суткамі, яшчэ нечым. Прадумываў сваю групу падтрымкі людзей, якія за яго ўступяцца ў выпадку, калі з ім нешта кепскае здарыцца, якія займуць яго месца. Вось. І з гэтага арганічна вынікае, што трэба болей працаваць над сабой, над сваімі маральнымі, фізічнымі якасцямі, над культурай бяспекі, вось, і в тым ліку інфармацыйнай бяспекі, актывісцкай бяспекі, нават тых, хто не з'яўляецца актывістамі, гартаваць сябе. Вось, гэта што датычна асабістай падрыхтоўкі. Што датычна таго, што нам рабіць як супольнасці. Гуртавацца, самаарганізоўвацца і адукоўвацца. Вось гэтыя тры рэчы. Гуртавацца, гэта значыць, шукайце сяброў-паплечнікаў. Пачынаючы там з суседзяў па лесвічнай клеткі, сканчаючы, хто з вамі вучыцца, працуе разам, блогеры з блогерамі, не ведаю, рыбакі з рыбакамі. Узнаўляйце гарызантальныя сувязі. Мы бачым выдатныя прыклады, што ў Расіі, напрыклад, што калі сажаюць чалавека з нейкай супольнасці, там, напрыклад, лекараў, за яго ўступаюцца лекары, да, не заўсёды, да, не ў поўным аб'ёме. Аднак гэта ёсць.
Калі пасадзілі студэнты МГУ Азата Міфтахова, за яго уступіліся студэнты МГУ і нават частка выкладчыкаў. І так павінна быць у нас на любых узроўнях прафесійных, на месцы жыхарства, па месцы працы, па інтарэсах. Уступайце ва ўсе гарызантальныя суполкі, у якія можаце. І мацуйце свае сувязі там. Мацуйце, наколькі гэта магчыма. Цікаўцеся жыццём адзін аднаго. Дапамагайце адзін аднаму не толькі ў палітыцы, калі нехта на суткі сеў, а проста ў побытавых сітуацыях. Гэты рэжым 25 год разбураў гарызантальныя сувязі між людзьмі. Мэта накіравана, каб людзі не стаялі з аднаго, не былі салідарныя, не выходзілі, не падтрымлівалі, а каб кожны дбаў толькі за сябе. Наша мэта выбудаваць іх зноўку. І тады мы проста апляцем рэжым гэтай павуціннем гэтым гарызантальных сувязяў. І тады толькі зможам яго знішчыць. Толькі калі будуць гэтыя гарызантальныя сувязі, можна казаць аб тым, што мы стварылі сапраўднае моцнае грамадзянскае грамадства, грамадзянскую супольнасць. Вось. Такім чынам гуртуйцеся, аб'ядноўвайцеся, стасуйцеся, шукайце суполкі, праводзьце разам час, абмяркоўвайце нешта. Вось. І другі пункт – гэта самаарганізацыя. Самаарганізуйцеся, гэта значыць вучыцеся нешта рабіць разам, вучыцеся нешта рабіць без начальнікам. Калі нават у вас ёсць лідар, гэта лідар мусіць быць дэмакратычна абраны, гэта мусіць быць лідар, на якога не зацыклена ўся ваша актыўнасць, усе вашыя рэсурсы. Трэба гэта быць мусіць такой лідар, які дбае аб вас в першую чаргу, а не пра сябе. Гэта такі лідар, калі яго змясціць, каб на яго месца стаў нехта іншы. Каб у ідэале, да чаго трэба імкнуцца, каб кожны мог быць лідарам, кожны. Гэта да чаго трэба імкнуцца зноў жа, ідэал. Вось, і рабіце нешта разам. Схадзіце, снег прыбярыце, да, ну, правда, снега зараз няма ні хрена, но ось калі з'явіцца. Сабярыцеся з суседзямі па лесвічнай клеткі, прыбярыце снег. Схадзіце кудысьці на нефармальную сустрэчу са сваімі калегамі па працы. Схадзіце разам, паглядзіце фільм нейкі, напрыклад, фільм «Нехты», праглядзіце разам, да, абмяркуйце разам. Вось. І рабіце, карацей, рабіце нешта разам, не абавязкова нават палітычна. Канешне, хадзіць разам калектывнымі працоўнымі на мітынг, это вообще ідэальна, але пакуль што гэта не дасякальны ідэал для нас. Вось. Падпішыце разам паштоўкі палітвязням, хаця б, вось, проста ад свайго працоўнага калектыву, там, ці ад сваёй групы. Ад часткі хаця. Вось гэта ўжо будзе вельмі шмат. Это сапраўдны грамадзянскі ўчынак будзе ў сённяшніх умовах. Вось. Такім чынам, самаарганізуйцеся. І трэцяе – гэта адукуйцеся. Зараз, я не буду паўтарацца, но зараз інтэрнэт, зараз інфармацыя такой ступені даступная. Чытайце, адукуйцеся. Перш за ўсё, канешне, мяне цікавіць, на што я хачу вас натхніць, это адукацыя ў грамадска-палітычнай сферы. Гісторыя рэвалюцыі, гісторыя выбітных рэвалюцыянераў могуць так натхніць, такому навучыць, што вы проста пачытаеце таго ж Савінкова, Нестара Махно, таго ж Леніна, Степняка Кравчынскага. Ну, дарэчы, паглядзіце, у мяне на канале ёсць 2 відэа, што чытаць рэвалюцыянеру, першая і другая частка. Вось пачытайце гэтыя кнігі, хаця б для начала. Вось. Адукуйцеся, цікаўцеся тым, што адбываецца ў свеце, глядзіце адукацыйныя відэа на Ютубе, адукуйцеся, глядзіце перадачы, у якіх разжоўваецца усе грамадскія палітычныя паняткі, гэтая тэрміналогія, якіх блогеры спрачаюцца адзін з адным. Вся ваша адукацыя – гэта ваша страхоўка ад таго, каб вы сталі ахвярай маніпуляцыі, ахвярай падману палітыкаў, дэмагогаў. Я супраць палітыкаў. Я лічу, прафесійных палітыкаў не мусіць быць увогуле. Мусіць быць кожны грамадзянін палітыкам, ці прынамсі большая іх частка. Да? Вось гэтыя прафесійныя палітыкі нам не патрэбныя. Вось. Бо палітыка не мусіць быць адчуждзена, аліенаваная ад грамадства. Вось. Кожны мусіць быць палітыкам на сваім лакальным узроўні. Ось, такім чынам, сябры, што нам рабіць у 2020 годзе? Быць актыўнымі, падтрымліваць адзін аднаго. Калі не здольны хадзіць на плошчу, не здольны, там, грубо говоря, стаяць на барыкадах, падтрымай капейка незалежных блогераў. І тут я хочу нагадаць яшчэ раз, калі ласка, загляніце ў апісанні да гэтага відэа. Вельмі заклікаю падтрымаць таксама і мяне праз Donation і Donation Alerts.
Ось, каб я мог рабіць болей, рабіць лепей, рабіць для вас, рабіць разам з вами і відэаконтента, і артыкула, і аналітыкі, ўсяго таго, што можа прынесці нам перамены, ўсяго таго, што стварае гэты штодзённы фронт інфармацыйнай вайны з дзяржавай. Падтрымлівайце адзін аднаго. І 3 пункты. Гуртуйцеся, самаарганізуйцеся, адукоўвайцеся. Вось, што я бачу, нам патрэбна на сённяшні момант. Все, зараз читаю чатик, і ми скінчаємо. У 2017 годзе не толькі ўлада, але і апазіцыя была ў разгубленасці ад народных выступаў, а таму не здолела хоць неяк сэнсоўна адчоліць пратэст, арганізаваць яго. Гэта так, але зноў жа, як я ўжо сказаў, я лічу, што сённяшняя апазіцыя, яна, прынамсі, большая частка, яна не зацікаўленая ў тым, каб скідаць уладу. Ну, нафіга ім гэта? Як вы сабе ўяўляеце, ну, не знаю, Лебедьку ці этого самого Дмітрыева, якія скідаюць улады, стаяць на барыкадах? Я не ўяўляю. Таму ім гэта было і не патрэбна. А таму просто прамазаць. Ну, так. Так, анархісты ў Бярэсце адчолілі марш недармаедаў. Як вы адносіцеся да Северынца? Да ягонай ідэалогіі я адношуся кепска. Я не люблю кансерватараў, я лічу, што яны цягнуць нас назад, у мінулае. І я не люблю людзей, якія цягнуць занадта рэлігію ў палітычную сферу. Менавіта гэта робяць Северынец, Дашкевіч. Я не люблю людзей, якія гоняць на феміністак, крытыкуюць іх з кансерватыўных пазіцый, хаця мне самому не ўсё падабаецца ў фемінізме далёка, але крытыкаў з кансерватыўных пазіцый гэта абсалютна не айс. І мне не падабаецца ідэалогія хрысціянскай дэмакратыі, асабліва ў выкананні Северынца. Аднак я мушу аддаць яму належнае, як змагару, смеламу чалавеку, як мне падаецца на сёння, парадачнаму чалавеку і таленавітаму лідару. Вось так. Да, я паўтараю за дарогай. Ён мой спічрайтер. Лучше почитать про масонов, Луцкевичей, которые, по сути, создали БНР. Ну, магчыма. Не буду нічога казаць, я не чытаў. Зараз я імкнуся зрабіць апісанне для свайго відоса гэтага. Вось. Дзякуй за стрым, насуйцеся. До новага ветру. Можа, да свежага ветру. Да. Не вельмі ён мне падабаецца. Ну, як бы яшчэ адна ініцыятыва за незалежнасць, гэта добра. Я не хачу іх зараз крытыкаваць, наязджаць, казаць, што они кепскія, робяць нешта і робяць, і дзякуй Богу. Аднак вось гэта сітуацыя з мітынгам, калі Северынца посадзілі, не прыгожа атрымалася, але робяць нешта і робяць. Я вось іх рэкламіў у сябе на канале, на Тэлеграме, і калі трэба, парэкламлю яшчэ раз. Всё, сябры, 22:42. Всім дзякуй вялікі за ўвагу, дзякуй, што былі са мной, не разбегліся. На другім стрыме нават болей народу было, чым на першым, гэта мне вельмі спадабалася, натхніла. Потым я гэты стрым аб'яднаю з папярэднім і залью яшчэ раз па новай на канал. Дзякуй всім, хто слухаў. Праглядзіце зараз апісанне да відэа і буду вельмі вам удзячны, калі вы мне заданаціце, хто сколькі можа. У адзінстве наша сіла. Няхай жыве свабода, няхай жыве анархія, no pass run.